Цягне кудысьці. Эй! Бармалей. Здоровки, сябры! С вами Денчик, это протяг моей борьбы со стеной. Карацей, ось у нас знов нейкий апокаліпсис. Вчора ще було тепло, я був в одной футболці, шортах і в'єтнамках. Тепер птиці льотають задом наперед і дощ. Ось, зараз будемо протягувати. Треба ж щось робити, нечто, а не на канапі валяться. Ну, па-першае, у цемры з налобным ліхтарыкам, мякка кажучы, незручна. Таму усталёўваю часовае святло. Гэта ўжо не першы раз, таму застаецца толькі падлучыць і размясціць. Трэба працягнуць правады, ды так, каб яны там яшчэ і согаліся, бо потым ужо буду рабіць разводку, правады працягваць па штропах. І бомбім далей. Прабачце за пазакадравы голас, але інакш у мяне не атрымліваецца. Мне самому гэта незручна, бо трэба нагаварваць па таймінгу, а ў мяне яшчэ і мікрафону няма, што можна падлучыць да ноута. Таму я нагаварваю гэта на дыктафон смартфону, вось якраз зараз. Пераношу на ноут, пераводжу у MP3, бо FL Studio не распазнае фармату дыктафона. Потым раскидываю ўжо па часу і далей уже пишу музычку. Так, клёва уклаў блок, а камера з'ехала. О, карычка. Толькі тэксту, каб запомніць час. Гэты радок не чытай. Ага. Карацей, напішыце гэтаму добню у каментах, каб ён такі штукі пісаў недзе наперадзе. Нядрэнна вымераў. Будзе шчыліна ў паўсантыметры. Пераходзім на другую сцяну. Хацеў, як трэба, па нітцы, але нешта не знайшоў, як яе прыкалаціць, ды і каб гэта было сапраўды роўна. Таму вытрымаў вугал у 90 градусаў, а далей пры дапамозе 2-метровага ўзроўню ўжо вёў прамую.
скончыўся раствор роўна па блоку, якраз каб працягнуць ужо на наступны дзень. Далей нам спатрэбіцца арматура, я яе нарэзаў загадзя. Таксама і тут трэба працягнуць правады. Блин, я не ведаю, як замешваць гэты раствор. У меня то так, то гэтак. Жонка кажа, па кансістэнцыі ён быў як смятана вязковая. Ну, нешта такое. Засталося яшчэ крыху. Тут, мабыць, я ўжо наравіўся, альбо без вугла гэтага паварота прасцей стала і праца пайшла хутчэй. Толькі падразай апошні блок і пачынай наступны рад. Блин, з маім ростам гэтыя карабканні мне даліся, асабліва па лесніцы, туды-сюды. Крыху задаўбаўся, канешне.
Вось і патрэбна арматура. Вельмі дапамог мой штрапарэз. На арматуру кладзем блокі і атрымліваецца вось такая перамычына. Дакладваем в угол і гатова. Вось нарэшце яшчэ одно памяшканне. Там плануем ванну. Вялікі дзякуй, што даглядзелі. Цісніце падабайку, калі ласка, і падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не. Таксама буду ўдзячны за распаўсюд. І велізарнейшы ад усяго сэрца дзякуй спонсорам як тут на Ютубе, так і з Патрыёну за падтрымку. Таксама з Твітару. Вы лепшыя.